Анастасія Крупенич-Кандраціва не выйшла на волю пасля чарговых 15 судняў арышту. Напярэдадні пасля 111 дзён за кратамі так званая суддзя Ленінскага району сталіцы Анастасія Чалова асудзіла дзяўчыну, дадаўшы ёй яшчэ 15 судняў. Анастасію Крупенич-Кандраціўу, нагадаю, разам з мужам судзяць за асабістую перапіску ў тэлеграме. Ужо 9-й раз. Сергею Крупенічу, дарэчы, таксама прысудзілі чарговыя 15 судняў арышту, агулам сужэнцы правядуць за кратамі больш за 125 дзён. Вітаю, гаспадарства! Суды Белсад Віталь Бабін запрашаю на асноўныя навіны гэтай пятніцы. У іншага вязня, старшыні партыі БНФ Рыгора Кастусёва, які ад красавіка знаходзіцца ў СІЗА КДБ, значна пагоршылася здароўе. Палітыку неабходная тэрміновая дапамога і аперацыя. З таго ліста, што мы атрымалі, точнее, які атрымалі учора, невядома, ці ёсць гэта анкалогія, ці штосьці іншае. На сённяшні дзень жа дактары нічога не кажуць ні Рыгору, ні адвакату, ні родным, ніхто не ведае. То есть, ці сапраўды это анкалогія. Я ўвогуле лічу, што тое, што дагэтуль гаспадар Рыгор трымаецца, гэта заслуга таго, што яго было даволі моцнае здароўе, калі ён патрапіў за краты. Таму што гэта вельмі вялікі і псіхалагічны ціск, і маральны ціск, і недахоп медычнай дапамогі. Канешне, гэта пагаршае стан. І я думаю, калі ён пачаў у лістах так шмат увагі надаваць менавіта здароўю, то ўсё вельмі сур'ёзна. У Беларусі ўжо 834 палітычных вязняў. На жаль, застануцца даўжэй за кратамі спартовы журналіст Александр Івулін. Таксама вядомы беларускі мастак Алесь Пушкін і філосаф Владзімір Мацкевіч. Спартовы журналіст, блогер, футбаліст менскіх крумкачоў Александр Івулін застанецца за кратамі яшчэ на месяц. Настолькі падоўжаны ягоны тэрмін утрымання. У вязніцы Івулін знаходзіцца з 4 чэрвеня. Абвінавачанне, арганізацыя ці актыўны ўдзел у групавых дзеяннях, што груба парушаюць грамадскі парадак. Тэрмін утрымання пад вартаю мастаку Алесю Пушкіну падоўжылі ажно да 30 студзеня, яго затрымалі 30 сакавіка. Абвінавачанне – наўмысныя дзеянні, скіраваныя на рэабілітацыю і апраўданне нацызму. Філосаф і метадолог Владзімір Мацкевіч таксама застанецца за кратамі яшчэ на месяц. Ён падазраваны ў арганізацыі або ўдзеле ў дзеяннях, якія парушылі грамадскі парадак. Вядоўца праграмы размовы на Белсаце знаходзіцца за кратамі з 4 жніўня. Беларусь адпраўляе ў В'етнам гуманітарную дапамогу з медычным абсталяваннем на суму 850 000 рублёў. Это добра, але ў той жа час бракуе дапамогі ўласным грамадзянам. Ліст абурэння нам даслаў наш чытач, які працуе доктарам. Ён заўважае: нікому не цікава, што патрэбна нам і нашым грамадзянам. Кожны дзень чытаеш навіны, якія цябе шакуюць усё больш і больш. Мы так доўга тлумачылі пра банальную неабходнасць насіць маскі, а ён адным сваім словам гэта адмяняе смерці, таксама адмяніць. Як можна здзіўляцца таму, што людзі не хочуць рабіць прышчэпак? У гэтай ціхай палітычнай вайне з Еўропай мы банальна не можам прышчапіцца нармальнымі вакцынамі. Нас з-за гэтага жадання прыраўноўваюць да лялькаводаў і экстрэмістаў. Канец цытаты. Ну і змяняем гаспадарства. Тэму. На месцы крушэння беларускага Ан-12 пад Іркуцкам знайшлі целы ўсіх 9 загінулых, канстатавалі судмедэксперты. 3 з іх беларусы. Самалёт авіякампаніі «Горадня» 3 лістапада ляцеў з грузам прадуктаў з Якуцку ў Іркуцк, а 14:45 ён знік з радараў. Паветранае судна знайшлі ў раёне населенага пункту Піваварыха. Сярод чальцоў экіпажу былі 3 грамадзянаў Беларусі. Беларускі дэпартамент авіяцыі прыпыніў камерцыйнае выкарыстанне самалётаў Ан-12 да атрымання вынікаў расследавання. Менскі форум сёлета займеў новы фармат і праходзіць ажно у 4 гарадах – Вільні, Варшаве, Берліне і Брусэлі. Арганізатары лічаць такі падыход вельмі сімвалічным, бо гэта адлюстроўвае агульную раскіданасць беларусаў пасля падзеяў 2020 года па свеце. На сустрэчах аналітыкі і эксперты плануюць абмеркаваць тэмы найбольш актуальныя для сённяшняга становішча Беларусі,
палітычныя і эканамічныя працэсы, пандэмію ды адукацыю. Галоўная тэма – гэта 30-годдзе незалежнасці Беларусі ды перспектывы, з якіх мы на яе глядзім. Гістарычная перспектыва, як гэта выглядала 30 гадоў таму, калі незалежнасць пачалася, роля БНР, БССР, якія былі папярэднікамі цяперашняй Рэспублікі Беларусь. І тое, што адбылося за гэтыя 30 гадоў, не толькі ў палітычным вымярэнні, але і ў сацыялагічным, як беларусы ўтвараліся як нацыя, што значыць быць беларусам, якая нацыянальная ідэя, дзяржаўная ідэя, все гэта мы і будзем абмяркоўваць. Напышлівая вымова і калектыўнае шальмаванне. Гэтак у Менску пракаментавалі запуск венскага механізму АБСЕ ў адносінах да рэжыму Лукашэнкі. Што такое венскі механізм і з чым яго ядуць? Разбіраемся разам з Валерыем Кавалеўскім, былым дыпламатам і старшынёй кабінету прадстаўнікоў Святланы Ціханаўскай. Спадар Валерый, добрый вечар. Добрый вечар. Чаму быў прыняты гэты венскі механізм, які запусцілі 35 краінаў-удзельніцаў АБСЕ, і што ён у прынцыпе значыць для нас усіх? Яшчэ год таму у АБСЕ 17 краін ініцыявалі маскоўскі механізм. Гэта адмысловая працэдура па збору дадзеных пра тое, што адбывалася ў Беларусі. Было праведзена расследаванне, былі апытаныя людзі. Быў складзены вельмі важны дакумент, які ўтрымліваў у сабе больш за 70 рэкамендацый для нацыянальнага ўраду, для рэжыму Беларусі і каля 16 рэкамендацый для міжнароднай супольнасці, што можна было б зрабіць для таго, каб садзейнічаць вырашэнню крызісу ў Беларусі. На вялікі жаль, год пасля прыняцця гэтай справаздачы, гэтага дакументу, гэтых вельмі важных рэкамендацый, мы канстатуем, што рэжым не толькі не стаў іх выконваць, а ён яшчэ пайшоў і далей у сваіх рэпрэсій, якія сталі яшчэ больш злачыннымі. Таму на сённяшні дзень АБСЕ вырашыла пайсці зрабіць яшчэ адзін дадатковы крок, які, я б сказаў, мог бы быць зроблены яшчэ раней, можа і напярэдадні да таго, як прымаць маскоўскі механізм, але тым не менш, гэта важная магчымасць задаць пытанні беларускаму рэжыму Лукашэнкі для таго, каб высветліць, што было зроблена для таго, каб расследаваць вось гэтыя заявы пацярпелых беларусаў ад збіцця, ад усіх тых злачынстваў, якія адбываліся, што было зроблена для того, каб выправіць сітуацыю у турмах і гэтак далей. Па ўсіх тых пытаннях, дзе былі парушаныя правы чалавека у Беларусі і працягваюць парушацца кожны дзень. Гэта такі механізм, які вымушае рэжым Лукашэнкі адказваць на гэтыя пытанні, і ўсе гэтыя пытанні пасля будуць вынесены, ўсе гэтыя адказы будуць вынесены ў публічную прастору. Вы кажаце, што ён вымушае рэжым адказваць на пытанні, але рэжыму пляваць на заклікі Рады Еўразвязу, пляваць на заявы Брусэля, пляваць на АБСЕ, і яму абсалютна ўсё роўна, што ў Вашынгтоне альбо ў Брусэлі заклікаюць расследаваць гэтыя справы. Тады, ввогуле, навошта гэты механізм запушчаны? Ці там сапраўды у гэтых краінах, якія ўваходзяць у эту структуру АБСЕ, спадзяюцца, што Лукашенко за штосьці будзе адказваць, нейкія справаздачы даваць? Так, безумоўна, тут ніхто не мае ніякіх ілюзій наконт таго, ці гатовы, ці жадае Лукашенко і яго рэжым выконваць нейкія рэкамендацыі, ці ісці насустрач у дыялозе. Але давайте звернем увагу на адзін такі факт. У мінулым годзе 17 краінаў ініцыявалі маскоўскі механізм, у гэтым годзе ўжо 35 краін. Это показывае, што краіны застаюцца заклапочанымі той сітуацыі, якая адбываецца ў Беларусі. У чыіх інтарэсах вырашэння крызісу ў Беларусі? Беларусаў ці замежнікаў? Все ж таки, перш за ўсё, беларусаў. Тое, што міжнародная супольнасць да гэтага часу дбае пра тое, што адбываецца, што ім баліць за тое, што адбываецца ў Беларусі, гэта вельмі важны паказчык. Тое, што Лукашэнку не дадуць сысці, як гэта было раней, пазбегнуць адказнасці за свае дзеянні. Таму можна, канешне, крытычна ставіцца да эфектыўнасці такіх захадаў, да тых засцярог ці там занепакоенасці, якую выказваюць замежныя краіны датычна сітуацыі ў Беларусі. Але давайте не будзем забываць, што
вырашэнне крызіса это перш за ўсё наша задача. На сённяшні дзень мы гэтую задачу самастойна вырашаць не можам. Простыя рэпрэсіі, просты той гвалт, які робіцца ў Беларусі. Для нас вельмі важная падтрымка міжнароднай супольнасці. Менавіта такія механізмы дазваляюць нам рухацца далей у гэтай справе. Але якія менавіта механізмы могуць заставіць Лукашэнку задумацца над сваімі паводзінамі альбо ўвогуле неяк змяніць знешнюю палітыку і в першую чаргу змяніць палітыку ў адносінах да сваіх грамадзянаў, перастаць далей разворачивать гэтым махавік рэпрэсіяў. Які канкрэтна можа быць рычаг уздзеяння на Лукашэнку АБСЕ? АБСЕ, як сама па сабе структура, магчыма, не мае ўсіх тых механізмаў для таго, каб прымусіць Лукашэнку спыніцца. Памятаем, што гэта міждзяржаўная, міжурадавая арганізацыя, якая вядзе дыялог, спрыяе дыялогу паміж урадамі. Акрамя таго, усе рашэнні ў гэтай арганізацыі прымаюцца кансэнсусам. Таму, безумоўна, што заблакаваць любое рашэнне, якое будзе не даспадобы Беларусі, досыць лёгка. Дастаткова таго, каб далучылася да пазіцыі Беларусі яшчэ Расійская Федэрацыя, і гэта будзе зроблена. Але памятаем, што ёсць і іншыя арганізацыі міжнародныя, ёсць і захады, палітыкі нацыянальных урадаў, якія таксама могуць рухацца ў гэтым кірунку. Ёсць меры санкцыйнага ўздзеяння, ёсць ціск і эканамічны, і палітычны, і фінансавы, і дыпламатычны. І мы, калі гаворым пра тую працу, якая вядзецца для таго, каб прымусіць Лукашэнку ўрэшце рэшт спыніцца ў гэтай справе, мы кажам менавіта пра тое, што павінен быць цэлы комплекс захадаў па ўсіх кірунках, і не спыняцца ні на один дзень мы не спыняемся ў тым, каб гэтую пятлю зацягваць на Лукашэнцы. Спадар Валерый, ведаю, што ось акурат ваша команда Светланы Ціхановскай у хуткім часе выпраўляецца у новыя паездкі па еўрапейскіх гарадах: Вена, Страсбург, Берлін. З кім там плануеце сустракацца, ці будзеце вось далей абмяркоўваць гэтыя механізмы ўздзеяння на рэжым, пры дапамозе абсалютна розных рычагоў, і канешне ж у чаканні гэтага новага пакету санкцыяў, які абяцаюць у сярэдзіне лістапада прыняць? Так, першая паездка такой будзе візіт у Берлін. Светлана Ціхановская туды едзе для того, каб сустрэцца з фактычна кіраўнікамі новага ўраду Нямецчыны, перш за ўсё Олаф Шольц, гэта меркаваны будучы канцлер. Мы едзем туды ўжо з прапановамі о тым, як павінна выглядаць палітыка Германіі па Беларусі. Мы, канешне, будзем імкнуцца да таго, каб Германія рабіла Беларусь сваім прыярытэтам. Безумоўна, мы разумеем, што ў Германіі такіх прыярытэтаў шмат, але тым не менш сваё месца мы там павінны знайсці. Бо тое, што адбываецца ў Беларусі, гэта з'яўляецца і праблемай для Германіі. Мы пра гэта казалі з самага пачатку крызісу, то што не трэба думаць, што Лукашенко застанецца ў сваіх межах. Такога, як было раней, не будзе, і мы бачылі гэта па сітуацыі з самалётам Ryanair. Зараз мы бачым гэта з тым, як ён штучна стварыў крызіс на мяжы з еўрапейскім звязам. Ад гэтага церпяць і Літва, і Польшча, і Латвія, але тыя людзі, якія пераходзяць мяжу з еўрапейскім звязам, прыходзяць у Германію, у Францыю. Таму Германія зараз занепакоена як ніколі раней, і таму момант для таго, каб прыехаць у Германію, дамагчыся большых і больш жорсткіх і больш такіх практычных захадаў супраць Лукашенка вельмі спрыяльна. Канешне, сярод вось гэтага візіту зазначана асобным пунктам канферэнцыя ў Вене на запрашэнне новага аўстрыйскага канцлера. І тут інсінуацыі, спадар Валерый, бо спачатку паведамлялася, што гэта можа быць нават такой пляцоўкай для перамоваў паміж рэжымам і дэмакратычнымі прадстаўнікамі Беларусі, і, маўляў, туды могуць нават запрасіць прадстаўнікоў з лукашэнкаўскага, так сказаць, атачэння з Расіі. Аднак пазней вось аўстрыйскія СМІ зняпраўджвалі гэтую інфармацыю. Што вам вядома, ці гэта сапраўды будзе нейкая перамоўная пляцоўка? Калі не, то што чакаеце ад гэтай канферэнцыі? Перш за ўсё, гэта пляцоўка сабраць асноўных міжнародных гульцоў, прадстаўнікоў урадаў на высокім узроўні, абмеркаваць тое, што адбываецца ў Беларусі. Мы павінны пастаянна нагадваць усім, што крызіс у Беларусі не скончыўся, што крызіс у Беларусі паглыбляецца, рэпрэсіі працягваюцца, гвалт працягваецца. Вельмі важна сабраць усіх у адным месцы, пацвердзіць тыя пазіцыі, якія ў нас былі. Тое, што пазіцыя захаду у датычна крызісу застаецца нязменнай, яна застаецца кансалідаванай, і што мы не блытаемся ў пытанні пра тое, хто вінаваты ў тых падзеях у Беларусі, якія мы бачым за мінулы год. Гэта Лукашенко і яго рэжым.
мы павінны пацвердзіць умовы да вырашэння крызісу Беларусі. Гэта вызваленне палізняволеных, гэта пачатак дыялогу, які прывядзе да правядзення выбараў пад міжнародным назіраннем. Мы павінны пацвердзіць, што ніякага гандлю палітычнымі зняволенымі не будзе. Мы павінны пацвердзіць, што санкцыі і санкцыйны ціск і розныя іншыя формы ціск на Лукашэнку не толькі працягнуцца, яны будуць узмацняцца. Вельмі важна пацвердзіць, што крызіс у Беларусі можа быць вырашаны толькі праз дыялог з беларускім народам. Гэта азначае, што дыялог з захадам у рэжыма не можа ўспрымацца як вырашэнне для крызісу Беларусі. Толькі з беларусамі гэты крызіс можа быць вырашаны. А раптам там з'явіцца спадар Юрый Воскресенскі і скажа: я вось прадстаўнік беларускага народу, вы будзеце з ім размаўляць? Ён там не з'явіцца, мы кантралюем гэты працэс, Воскресенска і іншых клоунаў там не будзе. Даруйце за такое слово, але тым не менш, менавіта такім чынам можна вызначыць ролю і сутнасць гэтых людзей. Мы можам весці перамовы з тымі людзьмі, якія гатовы прымаць рашэнні, якія сапраўды на штосьці ўплываюць, але я маю глыбокі сумнеў, што гэта будзе менавіта тое месца і менавіта той час, калі такая сустрэча адбудзецца. Ва ўсякім разе такіх прыкметаў я не бачу. Спадар Валерый, літаральна хвілінка ў нас застаецца да канца размовы. Учора было падпісана 28 саюзных праграмаў. Якая ваша афіцыйная пазіцыя, пазіцыя офісу Святланы Ціханаўскай на тое, што учора вечарам адбылося паміж Пуцінам і Лукашэнкам? Пазіцыя такая, што ў Лукашэнкі няма ніякіх паўнамоцтваў на тое, каб падпісваць нейкія паперы ад імя беларускага народу. Беларускі народ адмовіў Лукашэнку ў праве называцца прэзідэнтам, ён больш не з'яўляецца нашым кіраўніком. Таму можна разглядаць гэта як асабістую ініцыятыву прыватнай асобы Лукашэнкі. Чаму Пуцін вырашае з ім падпісваць нейкія паперы, для мяне застаецца загадкай, таму што ўсе гэтыя дакументы будуць перагледжаныя. Калі яны не адпавядаюць нацыянальным інтарэсам Беларусі, то яны безумоўна будуць адмененыя. І тым больш, калі яны супярэчаць і падрываюць суверэнітэт і незалежнасць Беларусі. Мы імкнемся да таго, каб у новай Беларусі людзі прымалі ўдзел у кіраванні сваёй дзяржавай, каб яны ведалі, што робіцца ва ўрадзе, каб яны выбіралі людзей ва ўрад, палітыкаў, якія неслі ясныя, зразумелыя праграмы. Каб наш урад быў пад наглядам, каб ён быў празрысты, і каб ён справаздачыўся пра тое, што зроблена. І каб на кожных выбарах людзі прымалі рашэнні, хто менавіта можа выбіраць людзей, хто можа менавіта кіраваць дзяржавай. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Спадарства Валерый Кавалеўскі, старшыня кабінету прадстаўнікоў Святланы Ціханаўскай, прадстаўнік у міжнародных справах, быў з намі на відэасувязі. А зараз крышку прапаную вам адпачыць ад палітычных навінаў і зазірнуць у музычную сферу, у музычную галіну. Менш як праз гадзіну, 21-й у польскай сталіцы зайграе беларускі аркестр Warsaw Freedom Orchestra. На сцэне прагучаць вядомыя гістарычныя беларускія гімны, маршы, музыка польскага сшытку, творы нашых сучаснікаў, песнямі вядомых беларускіх гуртоў у апрацоўках аркестру і салістаў Дзяніса Пацюка, Ганны Мацкевіч, Дар'і Новік, Дмітрыя Даўгадзіліна. Для тых, хто не зможа ўласна патрапіць на культурніцкую імпрэзу, арганізатары прадугледзелі онлайн-фармат. Наша ж здымачная група змагла патрапіць на генеральную рэпетыцыю аркестра. Прапануем вам невялікі фрагмент, а вялікі выступ, нагадаю, 21-й.
І ў працяг музычнай тэмы пасля 40 год маўчання сусветна вядомая шведская чацвёрка зноў разам. Абба выпусціла новы альбом пад назваю «Ваяж». У кружэльку ўвайшлі 10 песен квартэту, дзве з якіх былі прадстаўленыя публіцы яшчэ ў пачатку верасня. Это 9-я з ліку студыйная праца музыкаў. Таксама гурт рыхтуе яркае светавое шоу для прэзентацыі альбому увесну ў Лондоне на адмыслова створанай арэне. Вось толькі самыя музыкі на сцэну не выйдуць, замест іх выступяць галаграмы, гэтак званыя аватары. Ксёндз Вячеслаў Барок з Расонаў на Віцебшчыне гаварыў пра Бога і свабоду на плошчы ў Варшаве. З'явілася і відэа малітвы за Беларусь, якое пабачылі некалькі сотняў чалавек, а таксама пабачыла і пракуратура Расонскага раёну, якая звярнулася ў суд, бо палічыла відэа экстрэмісцкім абсурд. Але не ўвесь, бо ў выніку малітве за Беларусь экстрэмізм прызналі. Вось фрагмент гэтага відэа. Бог даў нам усім такога духа перамоги, как мы верили в перамогу добра над злом. Християне не можуть сумніватися в гэтым, тому що ми, як каже Біблія, рихтуємо коня, а перамогу дає Бог, і Бог дасть нам гэтую перамогу, і буде так. Вось, нехай Бог натхняє нас на мудрые рашення, як ми повинні підійти до той політичної улади, яка проводить адносно народа, террор. Гэта навука сацыяльная, Касол таксама кажа аб гэтым, што трэба тады, каб католік заняў актыўную пазіцыю. Уже зараз з намі на сувязі отец Вячеслав Барок. Добрый вечер. Добрый день. Спадар Вячеслав, ўсё ж таки мала чым можна здзівіць беларусаў у сённяшніх рэаліях, аднак ці вас здзівіла тое, што малітву за Беларусь, якую вы прамаўлялі на замкавай плошчы ў Варшаве, прызналі экстрэмісцкім матэрыялам? Ну, гэта мало здзівіла мяне, безумоўна. Здзівіла толькі тое, што як бы Расонская прокуратура не захацела датрымаць вернасці узносеных са мной, таму што год таму назад, дакладна год таму назад, яны пачалі рэкламаваць мой YouTube-канал, а тут прызнаюць экстрэмісцкім відэа, аўтарам якога я не з'яўляюся, і гэта відэа не было размешчана на маім Ютубе. А таму я лічу, што мне можа быць крыўдна за таго, што Расонская прокуратура на гэты раз не хацела рэкламаваць мой YouTube-канал. Ну, але разам з тым, калі яны даюць вось спасылку на тое відэа, дзе гучаць мае словы, прапаведаванне, дзе я заклікаю таксама да законнасці, між іншым. Калі кажу пра перамогу, то кажу пра перамогу духоўную. Калі кажу пра перамены, кажу перадусім аб тым, што перамены магчымы да лепшага толькі тады, калі будуць адбывацца духоўныя перамены. Я, наадварот, сказаў, што нельга, каб у сэрцах было жаданне помсты, але толькі жаданне правасуддзя. Ну і падаецца, вось гэтае слова, калі святар заклікае да правасуддзя, да закону, гэта вельмі бянтэжыць беларускія ўлады, ну і пабуджае да такіх крокаў неардынарных і не лагічных. Ну і ў выніку бачым, што вось такое відэа прызнаецца экстрэмісцкім. Дзе тут экстрэмізм, я не ведаю. Ну, як мне падаецца, гэта такая мэтанакіраваная, у прынцыпе, акцыя супраць вас асабіста, таму што вас ужо, у прынцыпе, фактычна, прымусілі, так, вось, пад ціскам выехаць з Беларусі. Вас таксама ўжо асуджалі на, калі не памыляюся, на 10 сотняў арышту за рэпост плаката Владзіміра Цэслера. І тут такі абсурд.
абсурд, нібыта любіць Беларусь, маліцца за яе, гэта экстрэмізм. І ў той жа час мы бачым, як улады цікава ставіцца да гэтай любові, праўда? Вось літаральна на днях, напярэдадні, на перакрыжаванне вуліцы Харужай і вуліцы Богдановича ў Менску дэмантавалі надпіс «I love Minsk», дзе літары белыя, а сардэчка пасярэдзіне чырвонае. Атрымоўваецца, што любіць можна толькі ў рамках толькі той ідэалогіі, якую прапануе дзяржава ў чырвона-зялёнай такой колерах. Ну так, любіць можна вось толькі так, маліцца можна толькі такімі словамі, якія ідэолагі прапішуць. А калі гучаць словы малітвы так, як вучыў маліцца нас збаўца, то не падабаецца гэта. Безумоўна, калі б я сказаў бы вось такія словы малітвы: давайте жить все вместе, дружно, вместе с Россией, магчыма б тады б і не быў бы я залічаны да вось экстрэмістаў такіх, да. Ну а калі гучыць слова праўды, то, на жаль, тады аўтаматычна у мяне ўзнікае такое жаданне, такое вось меркаванне, што хутка яны само маё імя Вячеслав Барок, ксёндз Барок прызнаюць экстрэмісцкім. Разам тым, ледзь, отец Вячеслав, імя Лукашэнкі ледзь не у святыя падаецца. Сёння я адчыняю агенцыю дзяржаўную «Менск новасці», а там жанчына з Магілёва прызнаецца ў каханні Лукашэнкі. Я вам дазволю зацытаваць гэта. «Настоящий мужчина, сказано, сделано. Спасибо за то, что вы делаете для Беларуси. Я люблю главного белоруса страны, вас, Александр Григорьевич». То бок, любіць Лукашэнку можна і трэба, а Беларусь нельга. Так атрымоўваецца. Так хай яна сабе любіцца. Мяне гэта як бы і не цікавіць нават, хто каго там любіць і як і калі. Ведаеце, мяне больш кранае лёс народа нашага беларускага, краіны нашай. Я больш перажываю над тым, што ўжо даўжэйшы час мы ідём такім шляхам, які абсалютна ёсць без Бога. У той момант, калі улада дэкларавала вось вектор развіцця, што не да законаў, тым самым моманце дзяржава катэгарычна адвярнулася ад Бога. Бо той, хто адварочваецца ад закону, законнасці, ён аўтаматычна адыходзіць ад Усявышняга, які ёсць даўцам закона ўсіх. Ну і калі адышлі ад Бога, то сёння дзейнічае сатана. І хто вось можа любіць, якім чынам каго любіць, ведаеце, нават не хачу пра гэта гаварыць, таму што гэта ўсё брудота, гэта ўсё брудна. Вот. А я хочу казаць аб тым, што мы павінны вярнуцца да Господа, пакаяцца і з Богам, кіруючыся законамі, якія даў Бог у першую чаргу з наказамі сумлення, а пасля таксама з тымі законамі, якія прапісваем мы людзі, каб мы вось імкнуліся выйсці з таго крызісу, у якім сёння прабываем. Ну та разам з тым, вось гэтыя безбожныя, я не пабаюся такога слова, улады Беларусі мэтанакіравана пераследуюць вось каталіцкіх святароў днямі. Вось на дзяды 1 лістапада новапрызначаны каталіцкі мітрапаліт Юзаф Станеўскі і апостальскі нунцый Ватыкану ў Беларусі Антыёзіч наведалі Курапаты, а да гэтага прыходзілі туды вось замежныя дыпламаты, там былі прапагандысты, якія накінуліся на іх. Простым людзям пайсці ў Курапаты, каб вот памянуць сваіх продкаў, забітых, закатаваных нашых грамадзянаў нельга, а прапагандысты накідваюцца і робяць такую карцінку. Ці вось гэта не з'яўляецца яшчэ такой гістарычнай памяццю, тое, што не апраўдана, тое, што не рэабілітавана вось гэтая памяць закатаваных людзей, не ёсць сведчаннем таго, што мы назіраем сёння, отец Вячеслав? Безумоўна, гэта велізарная праблема, тое, што мы не змаглі разлічыцца справядліва з мінулым і не змаглі вось мы сённяшнія азірнуцца на тую мінушчыну, што было, і сказаць, што гэта было кепска, гэта было добра.
і дагэтуль мы не змаглі рэабілітаваць невінаватых людзей. Гэта адбіваецца вельмі кепска на сённяшнім грамадстве беларускім. Ну і нічога дзіўнага, што арыентыры у грамадстве яны як бы згубленыя. І вельмі шмат такіх людзей кволых, якія хістаюцца, не ведаюць, у якім кірунку трэба нам ісці. Ну і, безумоўна, з іншага боку, гэта вельмі добры сігнал, што высокія іерархі і прадстаўнік Ватыкану і мітрапаліт Мінска-Магілёўскі былі у Курапатах. І калі мы бачым такі добры знак, то маем таксама спадзяванне, што ўсё ж такі касцёл будзе развівацца у адпаведным кірунку, касцёл будзе выконваць сваю функцыю, місію і будзе заклікаць да навяртання. Гэта вельмі важна, каб мы мянялі спосаб мыслення, каб мы не думалі, што няма ніякага выхаду, што нам наканавана жыць у такім бязбожным грамадстве, у такім атэістычным, дзе чалавек часам упадае без памяці, падае да такога ўзроўня быдла, прабачце мяне за гэты выраз, але так ёсць. І ёсць магчымасць спадзявацца, што ўсё ж такі, дзякуючы духоўнаму, але сапраўднаму духоўнаму, наша грамадства будзе мяняцца. І нават, ведаеце, тое, што прокуратура зноў ж такі пачала атакаваць і мяне як прапаведніка, і зноў спрабуюць знеславіць маё імя, гаворыць аб тым, што як бы не было, касцёл ідзе ў правільным кірунку, і тое, што раблю я, калі прапаведую Слова Божае, я раблю правільна. Ну, а што значыць такая атака прокуратуры? Што гэта азначае? Гэта азначае адно, што калі спрабуюць прызнаць малітву экстрэмісткай, калі спрабуюць забараніць маліцца, спрабуюць на людзей выклікаць такі страх, каб нават і не хацелася слухаць, што кажа ксёндз, то гэта сведчыць аб тым, што царства, гэтае царства, якое сёння ў Беларусі, яно закончылася. Бо у Бібліі гаворыцца аб тым, што як забараняў маліцца цар пророку Даніілу таксама, то у той час цар меў такі сон, што Бог яму сказаў, што ўсё твоё царство скончылася. Цяпер прыходзіць іншае царство і будзе кіраваць Господ. Ну што ж, мы будзем таксама спадзявацца, што можна жыць па закону. Сапраўды, столькі з верай і надзею будзем глядзець у будучыню. Дзякуй вам вялікі. Спадарства Айцец Вячаслаў Барок, каталіцкі святар з Расунам, быў з намі на відэасувязі. А мы змяняем тэму, пераносімся за мяжу. Падчас выбарчай кампаніі 2020 года Алена была давернай асобай Святланы Ціханаўскай у сваім родным горадзе Новаполацку. Наша гераіня асэнсавана уключылася ў дапамогу апазіцыйнаму штабу, бачачы ў гэтым шанец спрычыніцца да пераменаў, якіх чакала доўгіх 10 гадоў. Аднак надзеі Алены разбіліся аб рэпрэсіўную машыну рэжыму. Сутыкнуўшыся з пераследам, дзяўчына разам з сынам вымушаная будаваць сваё жыццё наноў у чужой краіне. Меня зовут Елена, я приехала из города Новополоцк. В Украине я с 24 августа. Пришлось выехать, так как больше не было возможности находиться в Беларуси. Во-первых, был постоянный страх, что за тобой придут, и приходили не раз. И меня больше всего останавливало то, что ребенок должен пойти в 1 класс. А я не хотела, чтобы он шел при нынешней власти в 1 класс в Беларуси. Это для меня было вообще самое страшное, что его будут, свою какую-то политику ему там в голову, начиная с 1 класса, вбивать. Меня это очень пугало, и
Ну, плюс вот эти все идеологические моменты. Ну, я хотела оградить своего ребенка от этого всего. В последующем вот мы как-то объединились, собирали подписи за Светлану Тихановскую, а когда ее зарегистрировали кандидатом в президенты, она собирала 30 человек по нашему избирательному кодексу, которые будут представлять ее в Беларуси, в различных регионах. Она же не может охватить всю Беларусь, хоть она и не такая большая. Вот, поэтому как бы от нашего города, от нашего региона, как-то вот так совпало, что это была я. Вот, поэтому мы ездили по маленьким каким-то районам, проводили митинги. Вот этот мой, как сказать, мандат, который у меня был, там, удостоверение доверенного лица, это уже было, то есть 9 числа за мной просто пришли без, раз я доверенное лицо Тихановской, значит, меня нужно посадить. Завод у нас есть такой, «Нафтан». Я в прошлом занималась лыжными гонками, закончила училище Олимпийского резерва, вот, и поэтому меня взяли на лыжную базу вот этого завода. Ну, уволили меня оттуда. После стрима в Полоцке, вот когда приезжал Тихановский, никого не судили. А после того, как он приехал в Новополоцк, вот те, кто вот пришли, их начали судить. Кому-то давали сутки, парням в основном, а нам давали штрафы. Ну, то есть это, конечно же, пришло на работу, что вот я уже осуждена. Ну, вот и меня уволили. На заводе, получается, я как бы косвенно к заводу относилась, но моего непосредственного начальника вызывали в службу безопасности завода, и, как бы с ней разговаривали, что, может быть, чтобы сначала она со мной поговорила, и в итоге, как бы, я не остановилась, потому что мне казалось, что вот он тот момент, которого я ждала. Вот, 10 лет я ждала с 2010 года. Я в 2010 была тоже на площади, мне было 19 лет. И вот мне казалось, вот-вот-вот сейчас все это случится, и я должна обязательно принять в этом участие. У нас просто был такой момент, когда к заводу управления вызывали директора, заводчане. Я тогда не хотела ехать, но мои знакомые, которые работают на заводе, они сказали, мы тоже поднимем вопрос, почему тебя уволили незаконно, непонятно за что. И стояли вот именно работяги, да, вот заводчане, и было видно, что они готовы идти на эту забастовку, но пришла вот представитель, и она сказала, давайте вот дадим 2 недели на решение, вот если они наши требования удовлетворят, а 2 недели это оттягивание куй железо, пока горячо. Вот пока эти мужики стоят, вот они горячие, готовы, они говорят, мы готовы идти на забастовку. Вот там, сколько их там стояло, много. И надо было додавить. А вот она вот вышла, я не знаю, специально она это сделала или не специально. Он говорит, давайте вот как бы 2 недели, вот может они выполнят наши требования, а вот если не выполнят, мы пойдем на забастовку. А эти 2 недели использовали как? Они ходили и давили, что вот не надо там, уговаривали, и в общем все это потухло. Спустя вот время, вот год, там больше уже прошло после этих всех событий, я чувствую разочарование, да. Когда я открываю интернет и я читаю, что вышел какой-то политзаключенный, просто за что человек столько сидел, и мы ничего не смогли сделать. И мне даже страшно представить, что они испытывают в этот момент, когда они выходят, видят этих людей, они понимают, что они отсидели там какой-то срок, там испытывали все эти издевательства, а людям просто все равно. Тым часам катаванні на Акрэсціна не спыняюцца. Пазаўчора на знак пратэсту
10 жанчын абвесцілі галадоўку на знак пратэсту. Сярод іх наша журналістка Ірына Слаўнікова. Тыя, хто выйшаў з гэтай катоўні, распавялі праваабаронцам вясны, што насамрэч адбывалася ў камеры нумар 15. Асабліва жорстка ціснуць на арыштаваных жанчын пачалі ў сярэдзіне кастрычніка. У жанчын забралі ўсю вопратку, якую яны маглі выкарыстоўваць замест адабраных матрацаў. Усё, што жанчыны не паспелі схапіць у рукі, выкінулі ў смецце, потым забралі таксама зубныя шчоткі, пракладкі, лекі, медычныя маскі, бутэлькі вады. На дзень 3 лістапада ў камеры на 10 жанчын засталіся толькі 4 зубныя шчоткі, 3 бутэлькі для вады і прыкладна 7 пракладак. З 1 лістапада жанчынам не давалі туалетнай паперы. Жанчын не водзяць у душ, уначы ў камеры не вылучаюць святла. У камеры ёсць вошы. Яны з'явіліся ў верасні, калі ў камеру пасадзілі адразу 3 бяздомніц. Мыла і туалетную паперу раней удавалася выпрошваць. Часам на просьбу выдаць туалетную паперу работнікі ці падказваюць прапанову выкарыстоўваць замест яе майкі арыштанта. Намеснік начальніка ЦІП казаў жанчынам, што іхныя скаргі не дзеяць, а калі яны працягнуць скардзіцца, то умовы будуць пагаршацца. Намеснік начальніка ЦІП таксама паабяцаў жанчынам, што калі тыя не перастануць пісаць скаргі, то ў камеры зробяць тэмпературу 7 градусаў па Цельсію. Цяпер у камерах вельмі горача, няма чым дыхаць, а ваконца кармушкі адчынялі хіба на 3 сантыметры на гадзіну-паўтары. А ў канцы кастрычніка перасталі адчыняць зусім. Было і адваротнае, кармушку адчынялі на ноч і адмаўляліся зачыняць, калі жанчыны наракалі на холад праз гэта. Раней тыя затрыманыя, якіх забіралі з дому, маглі прыносіць з сабой у камеру сродкі асабістай гігіены, рушнікі і ўсе неабходныя рэчы. Цяпер у камеру да жанчын новенькія прыходзяць з пустымі рукамі, у ціпе ўсё гэта забіраюць. І ў працяг тэмы пакуль адныя, як нашу каляжанку Ірыну Слаўнікаву, катуюць па асабістых даручэннях турэмнага начальства, іншых з лёгкасцю вызваляюць, канешне, калі ёсць сувязі. Ініцыятыва Байпол апублікавала чарговае сведчанне, як так званыя сілавікі папросту хапалі людзей на вуліцы і падставамі для затрымання былі не ўдзел у маршы ці акцыі, а колер вопраткі, якую самі міліцыянты асацыявалі з пратэставым. Гэтак быў затрыманы студэнт аднаго з менскіх каледжаў па дарозе з навучальнай установы толькі за тое, што ён меў чырвоныя красоўкі. Як апынулася, бацька хлопца прыхільнік дзеючага рэжыму, але каб выцягнуць сына з пастарунку, яму давялося падключыць усе свае сувязі. Прапаную вам паслухаць, як склаліся прыгоды «Я бацяк» у міліцыі. Да, Сергей. Здравия желаю, товарищ полковник. Да, здравия желаю. Так, по обстановке. У тебя есть списки задержанных или нет по Минску? Списки задержанных. Сейчас посмотрю, положили ли мне. Нет, не положили. Ну, найдем, если надо. 43 человека. Посмотрите по своим спискам, да, найди. Ситуация. Приходит ко мне Микулич Андрей Владимирович. Говорит, позвонил ему врач, там помогал маме его в Минской областной больнице, там хирург высшей категории работает. Говорит, сын учится в колледже связи на проспекте, вот этот вот Бгуиры, рядом колледж связи. Сегодня у него сдача защиты диплома, учится на дни девятки, ни разу к административной ответственности не привлекался. До 20 до 10 часов вечера сидел, готовился к сдаче. Вчера вышел на улицу в красных кроссовках, его хапанули, ставили на него протокол. Малый в шоке, батька в шоке, там все в шоке. Вчера ж никаких акций, ничего абсолютно не было. Я посмотрел ее по ЕГБДП, блядь, ни одного привлечения к административной ответственности, ничего. Батька там, все. Я сейчас в Купчене позвоню. Кто там будет? Его уже завезли с Советского, он ночью ему звонил в ЦИП. Да, скорее всего, надо с Купчене связываться и с Подвойским. Ладно, сейчас в Купчене, здесь что с Грибом связываться. Алло. Степаныч, доброе утро. Доброе. Свирид, да, опять беспокоит. Вчера, ночью сегодня у меня Микулич Андрей Владимирович, знаешь, такого, в управлении работал города. Звонил ему врач с Минской областной больницы, хирург, там маме его очень сильно помогал. Говорит, сын вчера выходил вместе со своим товарищем с колледжа. У малого единственное, что это красные кроссовки. Начали их задерживать, там второй не он, не этот Козловский, а второй там немножко себя некрасиво повел.
Ну, естественно, я думаю, если бы там нормально они этот второй себя вел, так не дали бы им под сраку ногой и отпустили с этой милиции. Но я так понимаю, что второй там был трохи... Ну, мне Калиник говорит, второй был взорванный, ну и на них составили протокольчики, да, и загнали их в ЦИП. Да бог с ним, с этим ЦИПом, со всеми этими вопросами. Так у малого сегодня, почему он так поздно сидел? У него сегодня защита диплома в колледже. И батька там, да я за президента голосовал, да я, блин, честный, а тут такая ситуация. Ну, может быть, что-то где-то можно с этим малым, блин, как-то. Если действительно так ситуацию, как рассказывают. Если так она и есть, эта ситуация. Может, до рассмотрения его где-то под зад ногой, а мы тут уже со своей стороны проконтролируем его прибытие на рассмотрение. Я услышал, пометил я его, вот. 28 саюзных праграмаў падпісаныя. Вайсковая дактрына, якая мусіць узмацніць лукашэнкаўска-пуцінскае сяброўства, таксама. Кропкі расстаўленыя, аднак пытанні засталіся, якія мы абмяркуем разам з нашымі экспертамі. Ігорам Леўчанкам, вайскова-палітычным аглядальнікам з Украіны. Добрый вечар. Добрый вечер. А таксама з аўтарам і вядоўцам праграмы «Прасвет» на Белсаце Сергеем Перясой. Прывітанне. Добрый вечер. Спадар Ігор, напярэдадні ў нашым эфіры быў палітолог Павел Усаў, і ён заявіў, што цяпер пасля падпісання вайсковай дактрыны і улічваючы рост напружанасці на беларуска-польскай, беларуска-літоўскай мяжы, у Беларусі могуць з'явіцца расійскія памежныя войскі або памежныя службы, што равназначна войскам. Скажыце, ці гэта выразны сігнал пра небяспеку ў рэгіёну для Кіева? Як лічыце? Ну, во-первых, нужно сказать, что подписание сегодняшнего соглашения, оно предусматривает не создание какой-то новой доктрины, а развитие тех документов, которые существуют с конца 90-х годов по сотрудничеству в военной сфере между Российской Федерацией и Белоруссией. То есть я не думаю, что будет что-то кардинально новое. Уровень сотрудничества именно военных ведомств и вооруженных сил обоих стран, он был достаточно высокий. Это можно увидеть по характеру и сценариям проведения совместных учений, особенно Запад 2017 и учений в этом году. В чем проблема? В том, что Российская Федерация решила в создавшихся условиях создать на территории Белоруссии условия для размещения своего военного контингента на постоянной основе. Это можно как бы обосновать заявлениями ряда околокремлевских экспертов, которые прямо заявили, что даже без привязки к Белоруссии, что история России после 1991 года говорит о том, что только постоянное военное присутствие на территории бывших советских республик гарантирует реализацию российских интересов в полном объеме. Поэтому сейчас для Кремля создались благоприятные условия для того, чтобы обозначить и утвердить свое постоянное военное присутствие на территории Беларуси. Сергей, ці ты згодны з такім меркаваннем, што вот гэтая новая вайсковая дактрына падпісання я можа фактычна даць зялёнае святло на ўваход расійскіх нейкіх вайсковага кантынгенту на тэрыторыю Беларусі? Так, ну мы не ведаем, што напісана в гэтай новай ваеннай дактрыне саюзнай дзяржавы, але з того, што вядома, а прасачылася такая інфармацыя в каментары Сергея Шойгу, міністра абароны Расіі, ён казаў, між іншым, пра прысутнасць на тэрыторыі Беларусі выкарыстання інфраструктуры. Гэта і ёсць самае галоўнае, што там можа быць, то бок выкарыстанне беларускай тэрыторыі ды інфраструктуры расейцамі. Не такое прыхаванае, ці ёсць расейцы, ці няма, все гадаюць, да? Засталіся, украінцы гадаюць, ці засталіся расейцы пасля захаду. І все спрачаюцца, ёсць яны там ці не. А цяпер яны будуць заставацца, як бы і не парыцца, так бы мовіць, будуць в Беларусі. Это, магчыма, галоўнае, што ў ваеннай дактрыне было падпісана, хаця мы не ведаем дакладныя зместы. Гэта сакрэтны дакумент. Спадар Ігор, вось усё больш
больш кажуць пра тое, што Лукашенко нейкім чынам хацеў упісацца вось у гэтыя размовы, у гэту крымскую пастку, і учора з вуснаў кіраўніка Беларусі прагучала нібыта тое, што Владимир Путин не ўзяў яго ў Крым, маўляў, Украіна адмяніла вось гэтае, забараніла паветраную прастору для беларускіх самалётаў, а там у Крыму ёсць беларускія гаспадарчыя аб'екты. І сёння, дарэчы, напярэдадні яшчэ дэпутат, так званы дэпутат Андрей Савіных заявіў, што беларускі бок дэ-юрэ, дэ-факта прызнае Крым расійскай тэрыторыяй, аднак Пескоў апроверг гэтую заяву, сказаў, што толькі Лукашенко можа прызнаць вось Крым расійскай тэрыторыі. Ці для вас гэта відавочна вось з таго, што мы пачулі учора з вуснаў Александра Лукашэнкі? Ну, нужно сказать, что Лукашенко – это мастер использования таких вот вопросов, признания, непризнания, для достижения своих личных желаний, интересов в Кремле. То есть постоянные танцы вокруг этого вопроса, они позволяют Лукашенко достигать политических целей, получать кредиты, получать поддержку. Но, опять же, я сегодня послушал несколько комментариев наших отечественных украинских экспертов. Они говорят о том, что Лукашенко будет до последнего торговаться вопросом признания российского статуса Крыма, который оккупирован. Ну и в принципе, если уже говорить по существу про запрет полетов, то в принципе с 2014 года белорусские самолеты гражданской авиации, они летают в Крым через территорию Российской Федерации, облетая Украину. Сергей, у меня пытанне яшчэ ў сувязі вось з паглыбленнем гэтага крызісу мігранцкага і на мяжы, і ўжо ёсць усё больш правакацыяў з боку беларускага боку назіраем, ужо і спробы нават сігнальнай зброі. І ўсё гэта вось як быццам бы наклалася на тое, што Лукашенко падпісвае вось гэтую вайсковую дактрыну і гэтыя саюзныя праграмы. Ці верагодна з твайго боку хоць нейкае ўзмацненне гэтага канфлікту з удзелам, магчыма, расійскіх вайскоўцаў? Ну, мол, Лукашенко можа сказаць Путіну, раз мы падпісалі, а тут у нас такі канфлікт з Варшавай, можа, дапамажы і дывізіі расійскія увядзе на тэрыторыю Беларусі. І ці можа гэта справакаваць умяшанне НАТО ў тым ліку? Так, я думаю, што ні цяпер і ні ў бліжэйшай будучыні, думаю, што Пуцін на такое не пойдзе, тым больш ніякай дывізіі і блізка ў Беларусі расійскай не будзе. Ім самім гэтай дывізіі патрэбная. Але гэтая вайсковая дактрына, яна гаворыць пра тое, што Расія робіць крок на захад, на беларускую тэрыторыю. Все гэтыя каментатары, у тым ліку Мезенцаў і розныя іншыя палітыкі расійскія казалі, што гэта адказ на прасоўванне НАТО на ўсход. А што можа зрабіць Расія у адказ на прасоўванне НАТО на ўсход? Прасунуцца на захад. А куды яна можа прасунуцца? Толькі ў Беларусь. Што тычыцца міграцыйнага крызісу, гэта сапраўды не супадзенне па часе, бо гэта першы прыклад, калі іншая дзяржава, не Расія, прымяняе так званую стратэгію ці канцэпцыю вайны новага пакалення в стасунку да сваіх суседзяў. Вайну новага пакалення выкарыстоўвала Расія супраць Украіны на Крыме, нават в Грузіі і яшчэ ў некалькіх месцах, нават у Сірыі. Это такі амерыканскі тэрмін New Generation Warfare. Амерыканцы придумали, каб акрэсліць, скажем так, тайную дактрыну новую расійскую, якая заключаецца в короткай цытаце Герасимова, камандуючого генштабам расійскім. Я дакладна не памятаю, але сэнс такі, што цяпер войны не абвяшчаюцца, яны проста пачынаюцца і ідуць па незвыклым для нас як бы сцэнары. І мы назіраем, што Лукашенко пачынае дзейнічаць, то есть выкарыстоўваць расійскую канцэпцыю, скажем так, гібриднай вайны. Ён будзе яе толькі эскалаваць далей. Эскалацыя будзе адбывацца. Чаму? Бо ён не дасягнуў сваіх мэтаў. Яго не прызналі легітымным і санкцыі не адмянілі. Спадар Ігор, у сувязі з гэтым, ці Лукашенко надалей будзе вось гэтую гібридную вайну з удзелам у тым ліку вайсковага кантынгенту Расіі кантынгенту выкарыстоўваць, і ці не можа гэта стаць прыкладам таго, як Беларусь паступова ператворыцца ў гэтак званыя ДНР альбо ЛНР? Ну, во-первых, нужно сказать, что еще по договоренностям конца 90-х годов вооруженные силы Беларуси в случае военного конфликта управляются при ведении боевых действий российским генеральным штабом.
Фактически последние 5-6 лет при проведении совместных учений вопросы передачи управления оперативного и даже на стратегическом уровне подразделениями вооруженных сил Беларуси российским штабам разных уровней постоянно отрабатывались. В принципе, на сегодня это полностью отработано. Ситуация, которая складывается сейчас, она больше направлена на то, что Россия заинтересована втянуть Беларусь в свое противостояние с Западом. Это происходит как на уровне гибридного конфликта на границе с помощью мигрантов. Я уверен, что Россия в том числе стоит за этими гибридными действиями, потому что она получает от этого выгоду. Следующим этапом втягивания Беларуси в противостояние в НАТО является создание так называемых учебных центров. Их планируется создать 3. Один на территории Беларуси, один на территории Калининградской области. Таким образом, белорусские военнослужащие с вооружением техникой будут периодически перебрасываться в Калининградскую область для того, чтобы проводить мероприятия по боевой подготовке вместе с россиянами в Калининградской области. А известно, что милитаризация Калининградской области является одним из ключевых факторов создания напряженности между Российской Федерацией и странами НАТО в Балтийском регионе. То есть, таким образом, Беларусь также будет опосредовательно, а возможно, в определенной ситуации напрямую участвовать в противостоянии на Балтике между Россией и НАТО. Также на территории Беларуси создается Центр боевой подготовки ВВС и ПВО, который предусматривает практически, насколько я понимаю, постоянное нахождение на территории Беларуси, на аэродромах российских боевых самолетов, средств связи, средств ПВО. И этот учебный центр, он больше создает угрозу потенциальную именно для Украины. И таким образом через, например, активное действие боевой авиации в районе украинско-белорусской границы, возможные факты залета боевых самолетов на территорию Украины, которые будут как бы привязаны к этому учебному центру, Беларусь таким образом также может быть втянута в противостояние с Украиной, противостояние России с Украиной. Таким образом, я еще раз подчеркиваю, что задача России максимально втянуть Беларусь в свои Дякую вам вялікі, спадар Ігор. На жаль, у нас ефірны час скончыўся. Я, спадарства, дзякую ўсім за ўвагу. У нас у студыі быў Сергей Пелеса, аўтар і вядоўца праграмы «Прасвета», таксама Ігор Леўченко, вайскова-палітычны аглядальнік з Украіны. Я ж з вами развітваюся. Віталь Бавіна, ўсяго добрага. Бывайце здаровыя. Я ніколі не здамся і не зламлюся, выйду з турмы з высока паднятай галавой.
Берліне загінуў расійскі дыпламат. Меркавана другі сакратар расійскай амбасады выпаўз з акна будынку дыпмісіі. Інцыдэнт адбыўся пры канцы кастрычніка. Расследаванне смерці нямецкая пракуратура зрабіць не змагла з прычыны дыпламатычнага статусу загінулага. Пра іншыя навіны дня ўжо цяпер у аб'ектыве. З вамі Юлія Лабанова. Добры вечар. Навошта дэпутат Савіных сказаў, чый Крым? Такія каналы, як Савіных, яны звычайна выкарыстоўваюцца сапраўды для таго, каб проста агучыць нейкую ідэю, паглядзець на рэакцыю. Як заява адаб'ецца на міжнародных дачыненнях Беларусі? Залатыя запасы павялічваюцца. Не тому, што яна нешта добрае робіць, там рэформы нейкія, альбо там дзяржаўны савок пачаў працаваць, а таму, што проста попыт на суравіны, на камодытыс, на тавары традыцыйнага беларускага экспарта стабільна расце. Відэазапіс святара прызналі экстрэмісцкім. Магчыма, хацелі б яны наогул заявіць, што нават ксёндз барок, гэта імя ўласнае, ёсць экстрэмісцкім. У Беларусі парламент не вызначае замежнай палітыкі. Адказ Крамля медыям, якія падхапілі выказванне беларускага дэпутата Андрэя Савіных, што Беларусь прызнала Крым расійскім. Пытанне застанецца на паверхні, бо залежаць ад яго, прынамсі, добрасуседскія стасункі з Украінаю. Афіцыйны Кіеў ад каментароў пакуль устрымліваецца. Пра дыпламатыю, акупацыю і незалежнасць Юлія Цяльпук. Рашучы пратэст выказала МЗС Украіны Уладзіміру Пуціну за няўзгодненае наведванне Крыму, часова акупаванай тэрыторыі Украіны, і за цынічныя прамовы. Они навсегда теперь с Россией, потому что такова суверенная, свободная и непреклонная воля людей всего нашего народа. Чаго украінцы не чакалі, дык гэта жаданне Александра Лукашэнкі суправаджаць кіраўніка Крамля ў Крыме, а следам і заявы беларускага дэпутата. Справа ў тым, што Крым і дэ-факта, і дэ-юрэ даўно быў прызнаны беларускім бокам расейскім. Адзінае, чаго не было нейкай палітычнай заявы, каб фармалізаваць гэта, скажам так, да расейскай медыйнай прасторы. У пытанні Донбасу і Крыму Беларусь дагэтуль займала нейтральную пазіцыю, якая дазваляла захоўваць аптымальны ўзровень стасункаў як з Расіяй, гэтак і з Украінай у палітычных і гандлёва-эканамічных сувязях. Я боюсь, что после такого заявления Савиных разрушаются остатки пояса добрососедства, которые вокруг Беларуси существовали. Да? И ни о какой гибкости, ни о каких возможностях новых в наших отношениях с нашим южным соседом речи уже не будет. Украіна пакуль назірае за сітуацыяй, а прэсавы сакратар прэзідэнта Расіі залагоджвае, маўляў, у Беларусі парламент не вызначае замежнай палітыкі. Адно Андрэй Савіных не шараговы парламентар. Былы прэсавы сакратар замежна-палітычнага ведамства, а цяпер кіраўнік камісіі міжнародных справаў у палаце прадстаўнікоў. Пра палітычную вагу крымскага пытання выдатна ведае. Ці сапраўды выказваўся без узгаднення. Такія каналы, як Савіных, яны звычайна выкарыстоўваюцца сапраўды для таго, каб проста агучыць нейкую ідэю, паглядзець на рэакцыю, але пры гэтым мець магчымасць, калі што, гэтую ідэю адклікаць. В адрозненне, напрыклад, ад заяваў МЗС, альбо, напрыклад, самого Лукашенка, якія, відавочна маглі б мець ўжо сур'ёзныя наступствы. Гэтага не хочацца беларусам, якія за шматвектарнасць у замежнай палітыцы і за незалежнасць. Акурат такую хочуць бачыць радзіму удзельнікі Менскага форуму, прысвечанага 30 гадам незалежнасці Беларусі. Форум праводзяць з 1997 года, сёлета у вымушаным выгнанні. Мы размаўляем і пра палітычныя працэсы, і пра ідэнтычнасць, і пра адукацыю, і пра эканоміку, як будзе просты дзень у Варшаве. І фактычна ўсе тэмы, якія зараз важныя для цяперашняй Беларусі і будуць важныя для Беларусі будучыні. Канферэнцыі распачаліся ў Вільні, пройдуць таксама ў Варшаве, Берліне, Брусэлі, што ілюструе, як палітычныя рэпрэсіі раскідалі беларусаў з дэмакратычным густам па свеце. Галоўная тэма форуму 30 гадоў незалежнасці Беларусі. Разбор
з розных перспектываў. Гістарычная перспектыва, як гэта адбылося, калі пачаліся працэсы, якую ролю мела Беларуская Народная Рэспубліка і СССР, што адбылося 30 гадоў таму, што адбылося летась і якім будзе год 2022. Ухвалены учора расійскім і беларускім бокам інтэграцыйны дэкрэт удзельнікі форуму разглядаюць як спробу здушэння незалежнасці Беларусі. Владимир, спасибо. Наколькі сур'ёзнаю будзе інтэграцыя ў 28 галінах, залежыць ад поўнага, пакуль недаступнага зместу выпрацаваных бакамі пагадненняў. Для их практической реализации потребуется очень и очень много времени и очень много усилий, а также наличие политической воли и массы других факторов, как, к примеру, легитимность властей Беларуси для реализации всех взятых на себя обязательств. Прыхільнікі незалежнасці надалей патрабуюць правядзення справядлівых выбараў прэзідэнта Беларусі. Кажуць, падпісаныя Лукашэнкам дакументы не маюць юрыдычнай моцы. Юлія Цяльпук, Белсат. Міністэрства абароны Польшчы заявіла пра новую памежную правакацыю з боку Беларусі. Падрабязнасці ведамства апублікавала ў сваім твітары. Учора беларускі салдат спрабаваў стрэліць з сігнальнага пісталета ў бок польскіх жаўнераў. На шчасце, зброя не стрэліла. За 100 метраў 5 узброеных беларусаў спрабавалі разбурыць агароджу. Пры гэтым яны крычалі, што будуць страляць у польскіх жаўнераў. Па прыбыцці на месца дадатковых сілаў войска і памежнай аховы беларусы адышлі. Варшава не першы раз абвінавачвае афіцыйны Менск у правакацыях. Міністэрстве замежных справаў абедзвюх краінаў абмяняліся нотамі пратэсту. Пры гэтым беларускі бок назваў абвінавачанні Польшчы беспадстаўнымі і пазбаўленымі доказаў. Тым часам літоўскія памежнікі змянілі палітыку ў дачыненні да мігрантаў, затрыманых у глыбіні краіны. Зараз іх не вяртаюць у Беларусь, а затрымліваюць і пачынаюць дасудовае расследаванне. На беларускую тэрыторыю вяртаюць толькі ўцікачоў, затрыманых на памежных участках. Золатавалютныя рэзервы Беларусі за кастрычнік павялічыліся амаль на 90 мільёнаў долараў і дасягнулі больш як 8,5 мільярдаў долараў у эквіваленце. Пра гэта паведаміла прэсавая служба Нацыянальнага банку. Узмацніўся ў дачыненні асноўных валютаў і беларускі рубель. Чым выкліканая адносная стабільнасць беларускага валютнага рынку ва ўмовах палітычнага крызісу, інфляцыі ды ўсё большай міжнароднай ізаляцыі рэжыму. Владимир Старыкович. Рост золатавалютных рэзерваў абумоўлены тым, што Нацбанк купляў замежную валюту на беларускай валютнай фондавай біржы, а таксама павелічэннем кошту манетарнага золата, паведамляе галоўная фінансавая ўстанова краіны. Эксперты заўважаюць, што да такіх паказнікаў у значнай ступені спрычыніўся і міжнародны валютны фонд. Значительный вклад в рост на сегодняшний день был обеспечен за счет финансовой поддержки МВФ, которая была выдана в рамках, опять-таки, программы поддержки всем странам по борьбе с пандемией. Сёлета беларускія дэмакратычныя сілы звярталіся ў МВФ з просьбаю не вылучаць мільярд долараў Беларусі, бо рэжым можа выкарыстаць гэтыя грошы ў тым ліку на заробкі сілавікам і здушэння грамадзянскай супольнасці. Аднак на рашэнне міжнароднага валютнага фонду гэтыя звароты не паўплывалі. Ёсць і іншыя прычыны, з якіх растуць золатавалютныя рэзервы, кажа эканаміст Ярослаў Раманчук. Але сітуацыя можа змяніцца, калі пачнуць напоўніць удзейнічаць санкцыі супраць рэжыму. Вось так шанцуе беларуская ўлада, не шанцуе не таму, што яна нешта добрае робіць, там рэформы нейкія, альбо там дзяржаўны савок пачаў працаваць, а таму, што проста попыт на суравіны, на камодытыс, на тавары традыцыйнага беларускага экспарта стабільна расце, ну і гэта дае вось такія рэзультаты, такія плёны. Гэтыя фактары паспрыялі стабільнасці ды нават пэўнаму росту беларускага рубля ў адносінах асноўных валютаў. Рост цен на энергосители, соответственно, укрепление российского рубля. Это влияет на укрепление белорусского рубля. Ну и вот мы видим ту ситуацию, которая существует. Но, опять-таки, насколько это продлится, если динамика вот, белорусского рубля, она будет продолжать, как бы тенденция сохраниться в сторону укрепления, да, при такой инфляции, то есть при инфляции там выше прогнозной,
то это, конечно, опять-таки окажет влияние на конкурентоспособность белорусских товаров. Нашы эксперты падкрэсліваюць, што грае ролю і чалавечы фактар. Сярод чыноўнікаў ёсць як і безыніцыятыўныя, арыентаваныя толькі на бяздумнае выкананне загадаў, так і людзі іншага гатунку. Ну, калі б на месцы Калаўра быў Паркапович альбо Ермакова, мы бачылі, што было. Гэта людзі, якія вельмі павярхоўна разумелі ўзаемасувязь паміж манетарнай палітыкай і макраэканамічнай і сацыяльнай стабільнасцю, таму яны, ведаеце, давалі грошы направа-налева. Тое, што мы бачым у сэнсе грашовай дысцыпліны, гэта сведчыць пра тэхнакратычны прафесійны падыход. Яшчэ адзін з фактараў так званай стабільнасці – высілкі атачэння Лукашэнкі для абыходу міжнародных санкцыяў. Аднак казаць, што сітуацыя ўстойлівая, зусім не выпадае. Пра гэта красамоўна сведчыць апытанні ў нашым тэлеграм-канале наконт даверу да беларускага рубля. Так, на пытанне ў нашым тэлеграм-канале «А ці давяраеце вы беларускаму рублю?» на 17-ю гадзіну вечара адказалі 2157 чалавек. З іх 2126 чалавек адказалі, што не давяраюць, і толькі 31 чалавек адказаў, што давярае беларускаму рублю. Аналітыкі сходзяцца ў меркаванні, што зніжэнне канкурэнтаздольнасці тавараў і гандлёвага сальда пацягне ўніз і курс беларускага рубля. Да канца года вялікіх кістанняў хутчэй за ўсё не адбудзецца, аднак паступовае зніжэнне зазнаем. Пагаршэнню сітуацыі на ўнутраным валютным рынку могуць паспрыяць такія фактары, як новыя локдауны і запавольванне міжнароднага гандлю з прычыны каронавіруса, інфляцыі, а таксама эканамічных санкцыяў, большая частка якіх пачне дзеяць напоўніцу з новага года. Уладзімір Старыковіч, Белсат. Палітвязням Александру Івуліну, Уладзіміру Мацкевічу і Алесю Пушкіну працягнулі тэрмін утрымання ў няволі. Пра гэта паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна». Мастаку Алесю Пушкіну інкрымінуюць рэабілітацыю і апраўданне нацызму. Яго будуць утрымліваць пад вартай да 30 студзеня. А спартовага журналіста Александра Івуліна, якога вінавацяць у арганізацыі або актыўным удзеле ў групавых дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак, пакінуць у няволі яшчэ на 1 месяц. На такі ж тэрмін падоўжылі ўтрыманне за кратамі і філосафа Уладзіміра Мацкевіча. Цяпер ягоныя матэрыялы правяраюць на прыкметы распальвання варожасці. 15 лістапада ў Менскім гарадскім судзе пачнецца разгляд судовай справы шматдзетнай маці Вольгі Залатар. Ёй пагражае да 7 гадоў пазбаўлення волі. А палітычным зняволеным Анастасіі Крупенеч-Кандрацеву і Сергею Крупенечу сёння прысудзілі чарговыя 15 сотняў арышту. Агулам у няволі яны правядуць 126 сотняў. Цяпер за кратамі 834 палітзняволеныя. І яшчэ несуцяшальныя навіны з-за кратаў. Зняволенаму старшыню партыі БНФ Рыгору Кастусёву патрэбная тэрміновая аперацыя. У палітыка падазрэнне на рак, і цяпер штодня яму колюць 2 уколы і даюць таблеткі. А былая журналістка дзяржаўнага тэлебачання Ксенія Луцкіна пакутае на галаўныя болі, ды ляжыць у камеры з тэмператураю. Таксама за кратамі моцна захварэла валанцёрка праваабарончага цэнтру «Вясна» Тацяна Ласіца. Тэму працягне Надзея Бельская. Жыццё зняволенага палітыка Рыгора Кастусёва пад пагрозаю. Яму патрэбная тэрміновая аперацыя. Была інфармацыя пра анкалагічную хваробу. З таго ліста, што мы атрымалі, точнее, сваякі атрымалі учора, невядома, ці ёсць гэта анкалогія ці штосьці іншае. На сённяшні дзень жа дактары нічога не кажуць. 64-гадовага кіраўніка партыі БНФ вінавацяць у спробе дзяржаўнага перавароту. Разам з ім у справе праходзяць юрыст Юрый Зянковіч і літаратуразнаўца Александр Феадута. Апошні таксама мае праблемы са здароўем. Дыябет, падагра, гіпертанія. Цяпер яшчэ сталі выпадаць зубы. А нядаўна яго вазілі на зонд. Відаць, ізноў пачаліся праблемы са страўнікам, кажа жонка Феадуты Марына Шыпко. Стан здароўя па гіпертаніі быў вельмі так крытычны. Все пігулкі выдаюць, як бы не кідаюць на произвол судьбы.
Ад моцных галаўных боляў у турме пакутуе былая журналістка БТ Ксенія Луцкіна. Яе вінавацяць ва ўхіленні ад выплаты падаткаў. Следства ніяк не рухаецца, між тым у мозгу расце пухліна, кажа ейны бацька Олег Луцкін. Адно добрая электраэнцэфалаграма показала, ні эпілепсіі, ніякіх дадатковых паталогіяў няма. Пра гэта палізняволеная паведаміла ў апошнім лісце. Цяпер у жанчыны паднялася тэмпература, даюць пігулкі, дазволілі пасцельны рэжым. Дагэтуль не верыцца, што ўсё гэта адбываецца са мною, піша Ксенія. Неяк прыснілася, што я ўдома. Субота, я гатую на кухні бліны, а мацюля спіць. Сонца свеціць. Я іду яго будзіць. Не хочацца прачынацца. Сур'ёзныя праблемы са здароўем не замінаюць рэжыму змяшчаць людзей у турмы, не замінаюць іх катаваць. Гэта палізняволены Дмітрый Гопта. У яго разумовая адсталасць, 2 гады калоніі. Ларыся Кузьменка ўзяла за руку сілавіка, нягледзячы на дэпрэсіўны разлад і клаўстрафобію у СІЗА. Сергей Верашагін пры затрыманні трапіў сілавіку нагою в ока, 5 гадоў калоніі. Зазнае жорсткія катаванні ды здзекі, губляе зрок. Мікіта Залатароў за краты трапіў непаўнагадовым, нібыта кінуў у бок міліцыянта бутэльку, 4,5 гады калоніі, хварэе на эпілепсію. Пожалуйста, обвиняемый вслух говорится, как читать приговор. На жаль, атрымаць хоць якія звесткі з-за кратаў робіцца ўсё цяжэй. Да прыкладу, што адбываецца з тымі, каго месяц таму затрымалі за каментары ў гэтак званай справе Зельцара. Звестак няма. Ім не перадаюць перадачу, да іх не пускаюць адвакатаў. Дарэчы, заставацца ў прафесіі абаронцам можна толькі праз калегію адвакатаў. Зразумела, гэта дзяржаўны орган. Як жа паўплываць на беззаконне, якое пануе ў Беларусі? 35 краінаў-удзельніц АБСЕ актывізавалі венскі механізм у дачыненні афіцыйнага Менску. Цяпер Беларусь мусіць даць справаздачу аб сітуацыі з правамі чалавека цягам 10 дзён. Беларусь, если она хочет как-то выйти на какую-то линию нормального, внятного разговора и отношения с международными структурами, они должны на это откликнуться. 35 краінаў – гэта больш за палову ўсіх чальцоў АБСЕ. Гэткія ж дзеянні 3 гады таму выкарыстоўвалі ў дачыненні Расіі ў звязку з сітуацыяй у Чачні. Надзея Бельская, Белсат. Апошнім часам экстрэмісцкімі ўлады прызнавалі тэлеграм-каналы і старонкі ў сацыяльных сетках. Цяпер Генеральная пракуратура прызнала экстрэмісцкім відэаролік «Малітва за Беларусь» з каталіцкім святаром Вячеславом Барком. Ролік змешчаны на YouTube-канале «Настоящая Беларусь». Што ў гэтым ёсць экстрэмісцкага, я не ведаю. Чаму акурат так гучна гэта стала падана, таксама ёсць пытанне, магчыма, хацелі б яны наогул заявіць, што нават ксёндз Барок, гэта імя ўласнае, ёсць экстрэмісцкім. Хай сабе так бы і зрабілі, ўжо так было б для іх прасцей. Падчас малітоўнай акцыі ў цэнтры Варшавы 17 ліпеня Вячеслаў Барок заклікаў не губляць лучнасці з Беларусю і думаць пра вяртанне на радзіму. Летась каталіцкі святар з паселішча Расоны атрымаў 10 сотняў арышту. Яго прызналі вінаватым у прапагандзе нацызму. У чэрвені Вячеслаў Барок вымушана выехаў з Беларусі. Рэпрэсіўная сістэма б'е і па прыхільніках Лукашэнкі, сведчыць новы злеў ініцыятывы «Байпол». На перахопленым запісе тэлефоннай размовы сілавікі абмяркоўваюць, як вызваліць з изолятару на Акрэсціна затрыманага за чырвоныя красоўкі сына менскага чыноўніка. Ситуация. Приходит ко мне Микулич Андрей Владимирович, говорит, позвонил ему врач, там помогал маме его в Минской областной больнице, там хирург высшей категории работает. Говорит, сын учится в колледже связи. Вышел на улицу в красных кроссовках, его хапанули, ставили на него протокол. Малый в шоке, батька в шоке, там все в шоке. И батька там, да я за президента голосовал, да я, честный, тут такая ситуация, может, до рассмотрения его где-то под зад ногой, а мы тут уже со своей стороны проконтролируем его прибытие на рассмотрение. Я услышал, пометил я его, вот. Беларусы маюць голас. Фотавыстава пад такую назву адкрылася сёння ў польскім Беластоку. Экспазіцыя распавядае пра палітычныя акцыі, грамадскія справы, мастацкія і спартовыя імпрэзы, супольныя святкаванні, якія ладзілі беларусы Беластоку цягам года. Выстава сталася своеасаблівую мастацкую справаздачу беларускай дыяспары. Паглядзець працы можна да 28 лістапада.
что выстава о нашей... Гэта выстава аб нашым брацкім народзе, блізкіх нам людзях. Беласток, горадня, Польшча, Беларусь. Стагоддзі жылі мы ў адной дзяржаве, і нам вельмі важна, каб Беларусь была свабоднай і дэмакратычнай, каб развівалася так, як усе еўрапейскія краіны. Гэта выстава напамін пра тое, што мы тут цэлы год таксама падтрымлівалі тыя падзеі, якія праходзяць у Беларусі. І нават больш года гэтыя мерапрыемствы прайшлі. Вось бачым на адным са здымкаў, як адбывалася галасаванне ў амбасадзе Беларусі. Таксама і пасля ўсе тыя падзеі, такія, дзе мы даведаліся адзін пра другога, бо мы раней да падзеяў прошлага года мы не ведалі адзін другога. Уяўлення фотаздымках таго, што адбывалася. І мы стараліся гэта зрабіць з рознай перспектывы. З перспектывы і акцыі, і з перспектывы нейкага сумеснага адпачынку, і з перспектывы спорту. Гэтая выстава пра тое, што жыццё поўнае, такое шматграннае, рознакаляровае. Эфір працягне праграма «Лукавыя навіны», што выкрывае хлусню і маніпуляцыю ў медыях. У аб'ектыве гэта ўсе навіны. Добрага вечара.